Што, здаецца, прыйшоў час сказаць прывітанне. Гэта першы гікаўскі. Я на гэты раз паглядзеў, гэта 89 выпуск, таму, здаецца, наступны будзе 90, калі ўсё будзе нармальна і мы его ўсё ж таки ўрэшце рэшт запішам, таму што мы нешта гэта, здаецца, стаміліся і крыху адпачылі на тыдзень болей, чым трэба. Мяне клічуць Маем права. Мяне клічуць Лёша, яго таксама клічуць Лёша. Якое супадзенне. У астатнім усё тое ж самае: абмяркоўваем навіны медыа, тэхналогій, штучнага інтэлекту, фільмаў, гулень час ад часу, а час ад часу толькі штучны інтэлект, таму што жыццё такое таксама адбываецца. Як я стаміўся ад навін пра штучны інтэлект. Яны проста паўсюль. У нас ёсць две навіны пра штучны інтэлект сёння у шоу-нотах, але просто Цэлых дзве, гэта роўна, Лёша, гэта роўна на дзве больш, чым трэба. Ну, я, честно кажучы, слухай, я калі на хайпе раней чакаў новыя штукі ад OpenAI, тыпу, што яны выкацяць у версіі чат GPT 5.4 ці што яшчэ зможа рабіць гэты агент, то у выніку зараз мне просто похеру. Вось чат GPT абнавіўся з 5.3 на 5.4. Я, честно кажучы, па-першае, не зрабіў пост у ПГ аб гэтым, што які функцыянал дадаўся, і праз гэта я не ведаю, які функцыянал дадаўся. Тыпу, ён уже мне ўжо ўсяго хапае, мне здаецца. Я б, честно кажучы, вось на гэтым крышачку прытармазіў, а то хопіць з нас. Я ў сваёй працы не той, каб дужа карыстаюся шаішкамі. Ну, карыстаюся некаторымі туламі, якія створаны на базе не гэтых LLM-ак. Вось. Но я не вайб-коуч, таму мне гэтыя ўсе вашы вось гэтыя сучасныя штучкі да ядрені фені. Жартую. Але так, вось чыста псіхалагічна я стаміўся ад навін Я нават апошні выпуск каласаваў «Пад сярпом ШІ», дарэчы, подписывайтесь, таксама файны падкаст, не праслухаў. Але паслухаў. Ну, Хочется я, честно крышачку кажучы, пакуль адпачыць. таксама не паслухаў, але праз тое, што я паслухаў іншы падкаст, які называецца «На вайбе», таксама можаце падпісацца. Гэта падкаст IT Барады і Вікторыі Шаленченко пра штучны інтэлект на расійскай мове. Калі што, Цікава. залетаеце. Мне яшчэ мне так падабаецца іх логіка манетызацыі, честно кажучы, потому что у іх прэміум подписка каштуе 19,99, і гэта літаральна як подписка на які-небудзь штучны інтэлект. Дарэчы, у юровай зоне зараз выросла подписка на чат GPT, і зараз яна каштуе 24 еўра на месяц. Таму вось неяк так. Дарэчы, пра падвышэнне коштаў таксама сёння пабачыў навіну: Netflix у чарговы раз будзе падвышаць кошты на сваю стрымінгавую платформу, за сваю стрымінгавую. Netflix будзе падвышаць, яшчэ невядома на колькі, невядома Чаму вядома, канкрэтна наколькі? дзе, але вядома Так, ўжо? ну, я вось якраз перад запісам я тут зачыняў тэлеграм, каб не гэта паведамленне ці што не пралазілі ў аўдыостужку к нам, потому что я ведаю, что некаторыя людзі могуць слушаць і шугануцца, што ім прыйшло паведамленне у тэлеграм. Гэта я. Зараз мне просто навіна потрапіла у вочы. Тарыф з рэкламай, ён каштаваў 7,99 даляраў, стаў 8,99. Стандартны тарыф, гэта які HD звычайны на две прылады, мне здаецца, 17,99 каштаваў, стаў 19,99, і прэміяльны HDR 4К з чатырмя рознымі гэтымі божах, ну, прыладамі. Прыладамі. Прэміяльны HDR 4К і чатырмя прыладамі каштуе зараз змест 25 каштуе 27. Вось. І яны гэта растлумачылі тым, што яны рэінвесціруюць грошы у якасны контент і агульны вопыт прагляду. Я не разумею, што гэта значыць. Лёша, а то бок яны кажуць, што мы раней рабілі гаўно, зато таннае? У сэнсе якасны Не, ну, слухай, контент. Па-першае, Netflix ніколі не быў танны. Нават калі Netflix з'явіўся, калі у яго першапачатковая подпіска каштавала, тыпу, у яго не было тарыфа за рэкламай, мне здаецца, оно каштавала ці 12,99, ці 15,99, я уже не памятаю. Потым з'явілася рэкламная подпіска, і яны са звычайнага тарыфу выдалілі 4К HDR. Вось, але добавили яшчэ одну прыладу. Вось, ну, короче, мне здаецца, яны ўсё болей і болей размываюць гэтыя пакеты, просто каб у кожнага быў доступ, каб гэта набыць. Але набыць Netflix — гэта, ну, тыпу, гэта файна на першыя 2 месяцы, потым табе там нечага глядзець. Мне сёння няма там чаго глядзець. Я набываў сабе Netflix, каб без праблем, просто мы не пасп... я мы я не паспяваў, мы ехалі, выпраўляліся ў дарогу, трэба было штосьці па-хуценькаму закінуць на мабілу. І я такі: «О, выйшлі гэтыя «Свінцовыя дзеці». У Польшчы вельмі папулярны серыал, ну, пра Польшчу. Господи боже мой, там недалёка ад Вроцлава, по-моему, ёсць горад шахцёрскі, як яго забыў. Ну, забыў зусім. Ну, есть шахцёрскі горад, неважно, як он. Трасцяніцы, нейкі шахцёрскі горад, карацей, ёсць нават жарт. Ну, гэта сапраўдная гісторыя. Зараз жарт раскажу, потым гісторыю. Жарт, што кватэры на высокіх паверхах у Вроцлаве каштуюць меней, бо з іх бачна вось гэты вось шахцёрскі горад. Іх здаюць за танны кошт. Ось. Ну, а факт такі, што ў 70-х Памятаеш, у «Футураме» была серыя, дзе яны прыязджаюць, а яны шукалі новую кватэру для Фрая, і яны такія, тыпу: «Чаму, тыпу, выдатная кватэра, чаму она каштуе так танна?» Он такі: «Тэхнічна мы зараз не ў Нью-Йорку». У мяне план прыблізна такі ж: зваліць з гэтага гораду ў наступным годзе. Вось, ну і там такі сюжэт, ён у нас заснаваны на рэальных падзеях. 70-е годы, Польшча, і ўсе пачынаюць дзеці хварэць у гэтым шахцёрскім гарадку, пачынаецца там невялічкае расследаванне, якое робіць там адна з новых лекарак, Доктарак. карацей, лекарак, доктарак, вось, дзякуй. Ну і там, карацей, там, ведаеш, там камуністычная партыя, гэта мы, гэта нельга казаць, а гэта альга казаць, і гэтак далей, гэтак далей. Ну, карацей, там усё знята насамрэч цікава, і больш за ўсё, што гэта сапраўдныя людзі. Галоўная гераіня, вось тая доктарка, якая пачала увесь гэты рухіч у тым горадзе, яна памерла, напэўна, у 2013 годзе, калі не памыляюся. І гэта, ну, як бы заснавана рэальна на рэальных падзеях. Прабачце, але гэта так. Раю паглядзець. Файна. Файна. Вось, дык пра што я? Пра Netflix. І гэта я не плаціў за Netflix ўжо вельмі даўно, я такі: «Ну, набуду, пагляджу». Вось. І всё. Тыпу, акрамя гэтага серыяла не абсалютна нічога мне там больш не спадабалася. Там або тайтлы, якія я раней уже паглядзеў, або тайтлы, якія мяне максімальна не цікавяць. Праўда, вось мы зараз вось другі дзень, трэці дзень, напэўна, мы даглядаем хорар серыял, які нам параіў усім «Кавалачак жыцця». Тэлеграм-канал. Дзякуй шчыра за параду. Серыял гаўно. Ну, мне максімальна не падабаецца. Жонцы нешта так спадабалася, я такі: «Штосьці вельмі максімальна проста, максімальна заезжана, я не разумею, адкуль увесь хайп вакол гэтага. І хорар не хорар, і серыял не Ну, час серыял». ад часу такое адбываецца. Мяне вось так прыблізна такая ж гісторыя з «Вэнсдэем» адбылася, які мне просто гэта Першы ці другі? Першы? Другі. Першы я яшчэ Другі? Першы я яшчэ больш-менш паглядзеў і не памятаю, ці даглядзеў я до конца, але я, ну, і тыпу, я хаця б глядзеў. А другі, мне здаецца, я вытрымаў, тыпу, Хвілін 8 першых серый і вырубіў, неяк не закаціла зусім. Мне другі сезон абсолютно не зайшоў. У меня такое адчуванне, што яны высмоктвалі сюжэт абсолютно з пальца. Ну вось просто не цікава. Мне было адчуванне, што яны з гэтага рыхтуюць зрабіць буйную франшызу. Вось, і гэта вось такое адчуванне, нібыта ўжо капіпасны сюжэт пачаўся не з восьмага сезону, як звычайна бывае, ці там з пятага, а ўжо з другога. І тыпу вось мы зараз будзем рабіць, ну вось у мяне есть хобі, я пишу просто, і калі ты пішаш, то ты уже бачыш тыя лекалы сюжэтаў, якія будуюць просто сцэнарысты, таму што арачная сістэма, яна, ну, тыпу, яна аднолькавая для ўсяго. Вось, і калі ты ўжо пачынаеш больш-менш яе разумець, ты глядзіш і ты разумееш, як у тебе далей будзе развівацца сюжэт. І яны не тое каб спрабуюць, ведаеш, з гэтага неяк выкруціцца і зрабіць нешта, ну вось, ну, індывідуальнае, нешта вось, што будзе адрознівацца. Яны робяць гэта па самай безопасной схеме, вось як, напрыклад, рабілі апошні сезон Stranger Things. Самае бяспечнае, што можна зрабіць было з сцэнаром, яны зрабілі. Ну і камінг-аут напрыканцы. Дарэчы, пра сучаснае, ты «Новую клініку» глядзеў? Глядзеў, мне вельмі спадабалася, прям вельмі, вельмі. Я не глядзеў яшчэ апошнюю серыю, яна ўжо выйшла, але, ну, тыпу, просто даволі шмат працы, плюс паездка яшчэ была ў Нідерлянды, таму пакуль яшчэ не паглядзеў. Але тое, што гляджу, гэта я, па-першае, я даволі вялікі фанат «Клінікі». Вось, мне сумна, нет, ладно, пачну так: мне вельмі падабаецца, што яны выкінулі ўсю гісторыю прадапошняга сезону. Таму што калі глядзець на прадапошнюю гісторыю, то, ну, гісторыю прадапошняга сезону, то клініку саму знеслі, і яны паехалі настаўнічаць ва універсітэт, і там пры універсітэце была іншая клініка. Яны гэта выкраслілі ўсё і як бы павернулі ўсё обратно ў добрае сэрца. Вось, не ўсіх герояў павернулі, на жаль, там Пэры Кокс з'явіўся толькі у першай серыі, сказаў Джейдзі, што ён цяпер будзе галоўным доктарам. Вось, і адразу І всё. знік. Вось, але павінен яшчэ з'явіцца janitor, уборшчык. Вось. Той самы? Так. Ну, тыпу, О. ён павінен з'явіцца па слівах, плюс яго заўважалі на тусе актораў пасля здымак. Невядома, ці здымаўся ён, але ён мог просто прыехаць падтрымаць. Таму, конечно, было б цікава паглядзець на гэта ўсё. «Клініка» вось увогуле не расчаравала. Я нават ведаю, што тыя людзі, якія рабілі агучку MTV на расійскай мове, гэта вось большасць людзей у нас глядзела «Клініку» менавіта вось у такім варыянце. Ну, тыпу, гэта факт просто, і яго так паказвалі па тэлеку. Гэта, дарэчы, мне здаецца, тыя ж людзі, якія рабілі для MTV адаптацыю «Саус Парка». Вось, яны нават павернуліся і зараз робяць нанова агучку «Клінікі». Таму вось тыя так. самыя галасы, прычым прайшло столькі часу, а галасы не змяніліся абсалютна. Ну, я не магу адрозніць. Ну, гэта, здаецца, гэта прафесіяналізм. У мяне ёсць цікавая гісторыя пра «Клініку», цікавая тэорыя. Мы зараз глядзім уже па інерцыі High Potential, ёсць такі серыял, ну, вось прям просто цяпер вось выходзіць. І ў гэтым High Potential здымаецца жонка, вось, якая чорнаскура, як я, Барбара, не Барбара, не памятаю. Як яе звалі? Якая медсестра. Так, якая потым... А, ты маеш на увазе, якая галоўная была? Галоўная гераіня? Галоўная медсестра Бурага Мішкі. Ой, Карла. медсестра, жонка Бурага Карла. Мішкі. Карла, вось. І у гэтым же High Potential здымаецца Карла. І мы глядзім такія: опа, там просто з ніхера яе такія: «Вы звольнены». Ну, там крышачку там штосьці закруцілі, ведаеш, вы звольнены. І яе выводзяць з серыяла. Я такі: напэўна, таму што яна пайшла здымацца ў «Клініку». І рэальна, дзве серыі яе не было, а таму што ў «Клініцы» яна ж таксама там не ў кожнай серыі, так? Дзве серыі High Potential без яе выходзіць, потым опачкі, яна зноў з'яўляецца, я такі, і, здаецца, перайшла ў суседні гэты самы павільён, знялася ў клініцы, потым назад прыйшла даздымацца ў High Potential. Гэта вельмі цікава. І High Potential, вось як ты кажаш, усё па лекалах, усё па лекалах. Мяне ўжо пачало падбешваць, мы уже нейкі там другі сезон, по-моему, глядзім, 15 ці 16 серыя. Яны задралі. Гэта, ведаеш, тыповы дэтэктыў, это, як Камбэх кажа, серыал пра ментоў. Вось гэта серыал пра амерыканскіх ментоў. Там галоўная гераіня, гэта яна сама не паліцэйская, яна выступае ў ролі кансультанткі, якая просто мае вельмі высокі інтэлект. І яна вось шчоўкае гэтыя вось кейсы дэдуктыўным сваім метадам, аля менталіст просто вось, толькі менталіст нешта там счытвае, она просто вельмі разумная. Элементарна, Декстер, я тут Вось, могу вось, Castle, вось. Forever, што яшчэ ў галаву прыходзіць з такім же сюжэтам? Ну вось бачыш, гэта чапляе людзей, колькі ты ўжо назваў, і гэта яшчэ колькі яны прыдумаюць такіх штук. Дык вось, там здараецца нешта, нейкі піпец, памёр чалавек, яны прыязджаюць, пачынаюць расследаванне. Першы ж персонаж, якога паказваюць, калі пачынаецца расследаванне, не з іх, а просто тыпу, ну вось, з кім кантактаваў гэты вось памерлы, гэта будзе, ну і гэта не будзе спойлерам, вы самі заўважыце праз 10 серый, гэта будзе Забойца. Забойца. Вось просто першы ж, вось самая нявінная авечка, якую вось паказваюць першы, на якую ты не можаш, але, блядь, яны першы его паказваюць, я такі, я гэта бачу ў папярэдняй серыі. Гэта таму Я гэта бачу у перадпярэдняй серыі, да ё. Гэта то, Ну, зрабіце гэта тое, як-небудзь што я так. раскалоў у факхам-холе, здаецца, праз 15 хвілін прагляду. Як гэтаму чуваку аддалі ў рукі ліст, я думаю, ну вось гэта будзе літаральна тое ружьё, якое стрэльне. А калі забілі гэтага графа, я адразу падумаў на гэтую гувернантку, якая самая жорсткая была. Вось. Але ты не мог падумаць, што якім Ну, так, чынам гэта адбылося. Гэта максімальна было рофельна. Я, дарэчы, я табе гэта пісаў, але агулам хачу яшчэ распавесці. Давай, давай, я давай. зараз прыходжу раніцай на працу, у мяне ёсць вольны час прыблізна, ведаеш, вось гэта першая гадзіна, пакуль ты раскачваеш, п'еш каву, пакуль усе твае калегі даход, ну тыпу, блядь, ты ж ведаеш, як зараз працуюць людзі у офісе, яны тыпу прыходзяць во колькі хацят. Ну тыпу, у мяне такая праца звычайна. Вот. І я ў гэтую вольную больш-менш гадзіну гляджу з Кінакіпы фільм, вось літаральна я клікаю, што гучу вожык, просто абіраю рандомны фільм, які я яшчэ не глядзеў, ці серыял, ці просто вось дзе ты узгаданы як актор агучкі, і гляджу. А як же скетчы? Скетчы я гляджу тыя, што ты выкладаеш, вельмі, вельмі рэдка у TikTok. Мне, ну, тыпу, з інстаграмам праблема, таму Ну, іншае не глядзіш, ну ладно. Ну тыпу, просто ты іншае не TikTok. выкладаеш, а магчымасці У сэнсе, няма. іншае не выкладаю? Ну тыпу, мне здаецца, ты вельмі мала выкладаеш у TikTok зараз скетчы, таму што ты, здаецца, іх выкладаеш зараз усе ў інстаграм. Інста, TikTok, YouTube. TikTok, гэта, ведаеш, ну я выкладу, там будзе 33 прагляды. Ну, таму что так працуе, так, уже не моя вина. Так, ну так. Дзякуй, дзякуй, дзякуй. Але вось нядаўна агучылі, што «Магічная дзявятка», Mighty Nine, Анібел, скончылі пераклад і агучку. Вось, раю паглядзець. Я сам не глядзеў, але гэта Але я сам агучыў. нагадвае вельмі, божа мой, вылетела ўсё з галавы. Які-небудзь Наруто. Не, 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 не. Таксама пра наймітаў, карацей, тыпу супер гэтыя супер пупер найміты, якія Vox Machina. А, Вось. Vox Machina, окей. Успомніў. Vox Machina, файн, таксама, окей, дарэчы, я агучана вспомню, Анібелам. гэта ж не аніме, здаецца, гэта просто Ну, гэта не анімацыйны так, мультфільм. Так. Вось, так, Окей. так. Добра. І Mighty Nine таксама файны. Я таксама не паглядзеў, каюся. Я дагэтуль, бляха-муха, не даглядзеў «Пантэон». Вось кажуць, што мала чаго глядзець па-беларуску, а мне часу бракуе глядзець па-беларуску. Дакладна, я Вот так. згодны цалкам. Каму як. Каму як. І колькі яшчэ кантэнту вісіць на тубе, які я б хацеў хаця бы паслухаць у выглядзе падкасту. І дагэтуль мне не дайшлі ні рукі, ні вушы, ні рогі, ні нічого. Рогі, не дай бог. Кантэнту хапае, толькі б гэты слухач, глядач знайшоўся пад яго. Тыпу, можна зараз цалкам жыць гэта ва ўнутры беларускамоўнага кантэнта і больш-менш не пакутаваць. Ну, я думаю, што нам бракуе кантэнту пра гаўно. Вось. Дакладна. Вот что-нибудь брудное такое, ведаеш, не абавязкова падкасты, а якое-небудзь. Ёсць ачмурэнны чувак у тыктоку, толькі ў тыктоку, на жаль. Я выпадкова неяк трапіў, ён агучвае анімешкі, але ну, это шытпосцінг, карацей, але ён робіць агучку там, ведаеш: «Гэта што, беларускі трыкатаж? Здымай трусы!» А, всякая такая херня. Я табе дашлю потом, паглядзі. У яго нормально праглядаў. Я такі: ну вось, нават такім вось чынам можна прасоўваць свой кантэнт. Брейнрот кантэнт, які таксама павінен быць. Ты кантэнт, які не зробіць за наш штучны інтэлект, там что ён не разумее, дзе пачынаецца смешна. Что, мы можем перайсці да навін урэшце рэшт, як ты думаешь? Давно пора. А то трэба, да. Можа, выкінем навіны пра AI нахер? Не, ну слухай, пра навіны пра AI, якія мне падабаюцца. Кажуць, што 900 тысяч планак аператыўнай памяці нахер нікому не ўсраліся. Ну, правда? Вось наша первая навіна зараз пра гэта і ёсць. Кароч, за апошнія дні у шэрагу сродкаў масавых інфармацый, тэлеграм-каналаў пачалі з'яўляцца гучныя заявы пра тое, што OpenAI нібыта свярнула глобальныя праекты. Больш за ўсё, кароч, гэта связана з тым, што яны закрылі Сору. Сору сапраўды закрылі, таму што людзей, якія ёй карыстаюцца ў выглядзе асаблівай сацыяльнай сеткі, яна колькасць знізілася. Вось, але тыпу Соры можна ўсё яшчэ карыстацца праз API, ўсё яшчэ можна генераваць у ёй відосы. Вось, і кажуць, што OpenAI адмовілася набываць 40% сусветнай DRAM памяці, разарвала кантракты на десяткі мільярдаў даляраў з вытворцамі SK Hynix і Samsung. Это асноўныя два вытворцы, якія ствараюць аператыўную памяць. Вось, і нібыта яны сарвалі партнёрства, і праз гэта сарваўся вось гэты уся глобальная крыза. Гэта не так, коротко кажучы. Першае, пра 40% сусветнай памяці і пра тое, што крызіса не адбудзецца. Яны не сталі набываць 900 тысячаў модуляў памяці, якія былі павінны прыйсці ў праект Stargate. Мабыць, вы такі памяці, гэта павінен быў быць велічэзны дата-цэнтр. Вось, і насамрэч у іх была той тып дамовы, калі яны дамовіліся, але нічога набываць не трэба было. Таму плаціць 71 мільярд за гэтыя модулі яны як бы павінны былі у рамках вось гэтай уснай дамоўленасці, а не пісьмова, не было не падпісана ніводнай паперы. Таму як бы тое, што яны набывалі ці не набывалі, гэта, ну, тыпу, грошы не было пераведзена, і хутчэй за ўсё нават не в гэтыя модулі яны не былі зарэзерваваныя, плюс іх трэба было яшчэ у вытворчасць запусціць, таму што іх не існавала ў гэтым жыцці. Вось. Па-другое, OpenAI сапраўды крыху. Пераглядзела свае прыярытэты, таму што гледзячы на вось усё тое, што адбываецца побач з Клода, калі яны плюс канкурэнцыя наступае Google, яны вырашылі засяродзіцца на карыстачах, то бок на сервісах, якія будуць зручны карыстачу, каб людзі не адпісваліся. Мне здаецца, іх, магчыма, напугала гэтая гісторыя, калі людзі пачалі адпісвацца ад OpenAI і падпісвацца на Клода, таму што калі памятаеце, мы міністэрствам. Так, гэтых міністэрствам вайны, як яны яго перайменавалі, з Пентагонам, короче, у іх была дамоўленасць, Клоды пасраліся з Пентагонам, а OpenAI сказалі: «Мы дадзім свае распрацоўкі, калі ласка, забівайце людзей колькі заўгодна». Вось мне здаецца, яшчэ і гэта отразілася. Не зусім зразумела. У нас, мы с тобой абмяркоўвалі навіну наконт таго, што праз Сору была павінна працаваць сістэма Disney, праз якую можна было бы генераваць відосікі з дыснеўскімі персонажамі, але мне здаецца, для Диснея гэта просто мана небесная, потому что за гэты ШІ слоп сервіс нахуй нікому не быў патрэбны ніколі. Ну а як манетызаваць Сору, акрамя як не праз нейкіх карпаратаў? Соры што ей выкарыстоўвалі, каб генерыць відэа з коцікамі і выкладваць гэта ў тыкток і набіраць прагляды. Вось. Ну ці якая-нибудь яшчэ херня. Такія тэхнагіганты, такія просто кінагіганты, як Дысні, маглі б, конечно, туды і ўліць бабло, але, дзякуй богу, не ўлілі. Я не хац... шчыра, я не хачу глядзець згенераванае, нешта згенераванае там, ну, там яшчэ і агулам ШІ мультыкаў з'явіцца вельмі шмат вось у наступных годах, таму што, канешне, генерацыя відэо, яна, ну, шагнула вельмі, ну, зрабіла вельмі моцны крок наперад. Таму што вось, тыпу, узгадайце тое, што было год таму, і тое, што адбываецца зараз, гэта, канешне, неба і земля. Это прыблізна тое ж самае, што адбылося з відарысамі. Узгадайце, якія раней былі відарысы, як яны генераваліся, як генеруюцца зараз, што, ну, тыпу, зараз фактычна, калі вы хочаце зрабіць нейкую падробку, то, ну, вы не адрозніце відарыс ад таго, што будзе згенеравана, калі чалавек, які яго генеруе, сапраўды хоча так зрабіць, каб ён быў, ну, сапраўды як, напрыклад, UGC контент. Тыпу, вось вы усе вокладкі, якія вы зараз бачыце на Ютубе, яны робяцца пра штучны інтэлект, дарабліваюцца руками, але робіцца пра штучны інтэлект. Карацей, паніжэнне кошта на аператыўку ў бліжэйшай будучыні не чакаем. Але спадзяемся, што так. Ну вось, калі распаўсюджваюць гэтую навіну, прыкладваюць адзінны скрын, дзе ёсць зніжка на памяць HyperX, якая каштавала 999 даляраў, а стала каштаваць 599 даляраў. І але, ну, тыпу, я вам такіх скрыншотаў нараблю, тыпу, 400, таму гэта ўсё такое сабе. Ой, я хочу наступную расказаць. Давай. Новы фільм у сусвеце «Уладар пярсцёнкаў». Праект пакуль вядомы пад рабочай назвай «Цені мінулага» і кажа, што гэта будзе не нейкі там гэты самы убоквел. Файнае слово, дарэчы, убоквел. А паўнавартасны працяг гісторыі. Даражэнькія слухачы, гледачы нашага канала, калі вы ўсё яшчэ дагэтуль не паглядзелі «Валадара пярсцёнкаў» у беларускай агучцы, самы час гэта зрабіць. Спасылачкі будуць у апісанні. Вось. А потым, магчыма, праз, не ведаю, кажуць, у 27 годзе, у 27 годзе пачнуцца толькі здымкі, так што да 27-28 года у вас 100% яшчэ будзе час паглядзець і першую, і другую, і трэцюю частку «Валадара пярсцёнкаў» у гучцы, ну, напэўна, на Кінакіпе. А дарэчы, там або Вока ТВ. Можа быць, і там штосьці з'явіцца. Таксама на Вока ТВ ведаю, што можна паглядзець у агучку «Хобітаў», тры часткі таксама ад Кінаконга. Дзеянне будзе разгортвацца прыкладна праз 14 гадоў пасля таго, як Фрода Бэггінс пакінуў Міжзем'е і адплыў у Валінор. Вось. Што там яшчэ будзе, я не ведаю. Калі Лёша мае што дадаць. А, яшчэ кажуць, што вернуцца ў гісторыю Мэры і Піпін. Мэры і Піпін вельмі мне знаёмы персонаж. Таму што ты іх абодвух агучваў. Я абодвух іх не Ці аднаго ты з іх агучыў? Не абодвух, аднаго. А ці Вось. можа, я памятаю, што можа, ты пробу записываў на другога. Таму што камбэк Я не камбэк выкладаў нейкі. Ну, короче, я магу блыты. Голума ты таксама пробу записываў, я памятаю. Голума дакладна спрабаваў, так, пасадзіў сабе ўвесь голас з гэтым Голумам і бязмерна рады, што мне не далі Голума. Вось. Дарэчы, таксама будзе яшчэ і іншы праект. Не ведаю, калі дакладна ён выходзіць, паляванне на Голума. Я так разумею, ты Гэта чуў праект што-нибудь гэта пра праект гэта? Энді Сёркіса, які Голума якраз такі згуляў ва «Ўладары пярсцёнкаў», і ён лічыцца даволі моцным у гэтым плане чалавекам, які вельмі добра разумее сусвет «Уладара пярсцёнку», тому што он з'яўляецца вялікім фанатам. Плюс гэта не рэжысёрскі яго дэбют, ён агулам здымаў уже фільмы, і агулам да яго стаўленне як да вельмі таленавітага як актора, так і прадусара, так і рэжысёра. І кажуць, што па-першае, прадусар гэтага ўсяго — гэта Пітер Джексон таксама. Я вось не памятаю дакладна, хто робіць сцэнар у паляванні на Голума, але, ну, тыпу, выніку тым, што Голума будзе граць і Пітер Джексон, Энді Сёркіс у гэтым фільме. У яго гэта выдатна атрымалася і ў «Хобіце», і у «Валадары пярсцёнкаў». Вось, і трэба яшчэ дадаць, што і тут у камандзе знаёмыя імёны ёсць, таму што Пітер Джексон — гэта прадусар, а сцэнар пішуць Філіпа Боес разам са Стывам Колбертам. Гэта людзі, якія рабілі сцэнары для «Хобіта». Таму вось прыблізна, мне здаецца, мы будзем глядзець штосьці не ўзроўня «Ўладара пярсцёнкаў», вось арыгінальнай трылогіі, але не штосьці на ўзроўні серыяла, будзе штосьці на ўзроўні «Хобіта». То бок гэта будзе хутчэй Так, файн. добры фан-сервіс сказачны, і ты такі: «Вось Легалас, зноў мы робім выгляд, што Орландо Блум не пастарэў і што гэтая Слухай, ну, загладзіць камп'ютарная яму графіка гэтыя яму маршчынкі, пасуе». Ну, вядома. Нешта я з радасцю паглядзеў бы, дарэчы, бо «Валадара пярсцёнкаў» я не памятаю абсалютна. У мяне ж з «Валадаром пярсцёнкаў» такая гісторыя: спачатку глядзеў франшызу, усе тры фільмы у агучцы гоблінскай. Так, дакладна я Ведаеце? памятаю. І толькі праз нейкі там час я паглядзеў Ты маеш на увазе «Братва нармальнай. і кольцо» ці ты маеш на увазе Так, А, так. Окей, там у яго просто яшчэ Вось быў гэта. звычайны пераклад. Не-не-не, ну, там, дзе пера агучка, скажем так. Вось, і толькі праз пэўны час я паглядзеў нармальны і паспеў забыць цалкам, і зараз мне трэба пераглядаць вось і з самога пачатку, просто каб успомніць, пра што там. Там же Бо яшчэ прайшло у столькі гэтых часу. «Ценях мінулага», то там будзе канцэпт таго, што там збіраюцца паказаць некалькі сюжэтаў, ну, некалькі ліній вось гэтых з тым, што адбывалася у кнігах «Уладара пярсцёнкаў», але не было паказана ў фільмах. І не зусім зразумела, Ой, як яны вось гэта пабудуюць паралельна. Можа, там будзе граць гэты, божа, хто граў Більба Бэгінса? Вылецела. Ой, не Більба Бэгінса, а Фрода Бэгінса. Як яго клікалі? Я зразумеў, хто Фрода граў, гэты Элайджа Вуд. Элайджа Вуд. Вось мне здаецца, там будзе Элайджа Вуд сядзець, паліць на Валіноры, ведаеш, выдуваць свае вось гэтыя аблокі фантастычныя. Вось, і узгадваць пра тое, што як яны там з Томам Бамбандзілам тусілі. Не будзе гэта рабіць, як вейперы робяць. Пад старым разам. Вось такая отсылочка. Гэта будзе Дарэчы, файна. так. Слухай, Cloud chasing. Ой, бля, божа, cloud chasing — гэта быў вейперская херня, калі, ведаеш, выдуваў большие облака гэтага пару, і яны ўсё сараўнаваліся, колькі гэтыя аблокі будуць памерам. А як вось там же яшчэ трыкінг нейкі быў. Вось уяўляеш? Что это такое? Ну, тыпу, калі людзі там кольцы ў кольцы запускалі, так. Вось, і уяві, У гэтым тыпу, сэнсе. Фродо просто гэта і пачынае, тыпу, гэта, медуза. Слухай, мне здаецца, нешта такое будзе. Ну, Вот так. чамусьці. Ты ж слухай, калі іх атрымаецца файна экранізаваць тыя моманты з кніг. Это ж фанаты ўсе лыткі паабцыкаюць. Ну так, конечно, я думаю, гэта зразумела, гэта зроблена выключна дзеля фан-сервісу, і ўсё. Але Ну, слухай, чаму б не? Я з большым задавальненнем буду глядзець на фан-сервіс у «Валадары пярсцёнку», нібыта, чым у «Зорных войнах». Тыпу, вось «Зорныя войны» мяне нашмат болей дасталі, нібыта, чым «Валадар» выходзіць не так часта. Яны, тыпу, вось выпусцяць «Паляванне на Голума», потым яшчэ праз некалькі год выпусцяць вось гэтыя «Цені мінулага», і як бы на гэтым, мне здаецца, можа, там яшчэ праз некалькі год выйдзе яшчэ і які-небудзь трэці фільм, але агулам мы атрымаем тры фільмы ў бліжэйшыя 10 ці нават 12 год. Таму, мне здаецца, не вельмі то моцна ён нас запорхае. Ну, тыпу, серыял ад Амазона не бярэм у разлік, таму што яго ўсё роўна адзін хер ніхто не глядзіць, акрамя айці барады. Ну, чакаем, пажывём, пабачым, паглядзім, як той казаў. Нешта адбываецца ў сусвеце Нінтэнда, Лёша. Па звестках Ну, тваім любімым Нінтэнда. Па звестках Блумберга, Нінтэнда плануе, зараз, павага, увага, увага, скараціць вытворчасць Nintendo Switch 2 прыкладна на 30%, з 6 до 4 мільёнаў кансоляў. Самі яны гэта связываюць з аслабленнем попыту, асабліва на амерыканскім рынку, але пры гэтым на японскім рынку, дарэчы, у іх усё застаецца нармальна. То бок у Японіі была свая кансоль, якая прадавалася па меншым кошце, у яе была свая рэгіянальная прашыўка, у яе не было магчымасці змяніць мову. Паколькі Nintendo Switch 2 пакуль усё яшчэ не ўскрытая і ўсё яшчэ не прашытая, але там ужо, дарэчы, з'яўляюцца нейкія навіны по гэтаму, тыпу, на ёй ужо спрабуюць, ну, тыпу, зрабілі рэжым ДФУ, то бок можна у яго пагрузіць, але яшчэ не знайшлі, як запусціць непадпісаны код. Таму можа, тут нешта зменіцца, і тады сапраўды попыт на Nintendo Switch 2 вырасціць, таму што кансоль, якая актуальная ёсць, якая прашываецца, на ёй можна гуляць у сучасныя гульні, она, канешне, у попыце ўзлетае. Успомніце першы Switch, успомніце PS Xbox. Віты, Xboxы і гэтак далей, і гэтак далей. Вось. На фоне гэтых навін ім нават не дапамагае тое, што у іх был рост акцый на там ці на 12, ці на 12%, які быў выкліканы гульнёй «Пакемон Пакопія», і пра якую у нас нічога не ведаюць. Гэта Першы раз. Ну не, гэта нешта паміж пакемонамі і Animal Crossing. Я вось гэта прыблізна апішу вось так, калі вельмі моцна спрашчаць, прыблізна так. Я вельмі шмат на гэтую гульню зараз глядзеў і хацеў пагуляць, пакуль не паглядзеў, што гэта эксклюзіў для Nintendo Switch 2, і я такі: ну а прычым яно ж выглядае як звычайныя пакемоны, то бок звычайныя пакемоны выглядаюць, ну, хуёва. Тыпу, калі вы глядзелі графіку, як выглядаюць пакемоны, тыпу, ўсё вельмі кепска, іх любяць не за графіку. Вось гэтая гульня ізічна бы яшчэ запусцілася на першым свічы, але яны вырашылі зрабіць эксклюзівам. Таму я ўсё яшчэ не ў стане, калі я вось хачу вельмі моцна набыць себе Nintendo Switch 2, мне здаецца, что, ну вось, тыпу, дайце, калі ласка, зніжачку, таму што, прабачце, амаль 500 еўра зараз за кансолі — гэта вельмі да халера за Nintendo Switch. Ну, слухай, Лёш, ну а як жа навіна пра тое, што PlayStation будзе даражэць і будзе Она ўжо прошка каштаваць амаль 900 Яны ўжо еўра? падаражалі, і ўжо 569 за базовую мадэль без дыскаводу. Без дыскавода, а калі ты хочаш поўны фарш, то амаль 1000 мусіш Так, выкласці. Так. Ну, гэта неяк тумач, калі шчыра. Таму 1000 еўра за кансолька. Таму я вырашыў, вось Xbox Series S стаіць, і я да сіх на ім гуляю, і ўсё цалкам файна. Там шмат ёсць гулень, у якіх я яшчэ магу пагуляць бліжэйшыя год 5, мне здаецца. Не рвуся набываць Ну, новыя вось. кансолі зусім. За апошні год капіталізацыя Nintendo, яна знізілася на амаль 40%. Гучыць фатальна і гучыць нібыта так, што кампаніі трэба ўжо біць у гонк і шукаць новае кіраўніцтва крызіснае, але Тут трэба разумець, што у іх ёсць вельмі буйны запас прочнасці, які у іх з'явіўся праз Nintendo Switch 1, праз іх гульні і гэтак далей, і гэтак далей. Адзінае, што іх сітуацыю ускладняе адсутнасць у бліжэйшым рэлізным плане буйных праектаў, там, накшталт Зельды ці накшталт Animal Crossing, ці вось іншых такіх, якія, ну, тыпу, сапраўды сістэм-селлеры. Галоўны сістэм-селлер на дадзены момант для Nintendo Switch 2 — гэта будзе новая Зельда, тыпу, паўнавартасная новая Зельда, не нейкая перапрацоўка і гэтак далей. Тут тыпу трэба нешта накшталт Breath of the Wild как мінімум, а як максімум як Tears of the Kingdom. Таму вось неяк мой нінтэндаёбскі аналіз прыблізна такой: у Nintendo ўсё будзе добра, але, ну, яшчэ з Вадзімам мы размаўлялі наконт таго, вось калі прэзентавалі другую Switch, я быў упэўнены, што старт адбудзецца вельмі файна, а потым можа здарыцца то прыблізна тое ж самае, што было з PS Vita. PS Vita таксама вельмі добры старт, але она пачала буксаваць праз тое, што на ёй не выходзіла новых гульняў. Зараз фінансавая крыза, скарачэнне распрацоўшчыкаў, гульні зараз, вось Джейсон Шрайер не так давно я посціў Блюскай, пісаў, што ў сярэднім одна гульня зараз, просто ў сярэднім звычайная гульня каштуе каля 300 мільёнаў даляраў. Вось ці што Project Ave Maria быў зняты за 200 мільёнаў, то бок здымаць зараз вельмі крупныя блокбастеры. Пакуль што не акупіўся, калі што. Не, ўжо По-моему, ўжо на акупіўся, на тым тыдні ён не акупіўся, а за гэтыя выходныя ўжо 250 мільёнаў праадолеў. У нас наступная навіна пра гэты фільм мы с тобой. Вось, короче, складана ўсё. У мяне ёсць шмат людзей, які сярод знаёмых, якія набылі сабе Nintendo Switch 2, і они задаволеныя з большасці, таму што для іх гэта ты же самы Nintendo Switch 1, але мацней, і старыя гульні на ім не лагаюць, плюс ён трымае больш батарэйку. Калі хочаце І абнавіцца, экранчык там лепей. калі хочаце абнавіцца, то окей. Я зараз на Nintendo Switch амаль не гуляю, честно кажучы, таму што мяне там ужо набыта пад 60 гульняў. Я ўсё, што хацеў на ёй прайсці, прайшоў. Я прайшоў усе эксклюзівы Nintendo, якія хацеў прайсці, і хутчэй за ўсё яна ў мне вельмі хутка адправіцца на перапрашыўку і на пердолінг масавы. Таму вось будзем рабіць неяк так. Ой, не разумею я гэтых вашых нінтэндаўскіх штук. Можа, калі-небудзь далучуся, але дакладна не ў Возьми у Гомзіка, я бліжэйшы ведаю, час. што у яго ёсць Nintendo Switch. Я браў у Гомзіка толькі. Браў, ну, прикольно. Але я все ж таки ПК-ёб. Ну. Ладно, ПК баярын. Мне больш вось падабаецца вялікі экран, сесці, там штосьці патыркаць. Вось. Project Hail Mary, калі мы ўжо пагаварылі пра яго, ты кажаш, што ён ужо сабраў. Project Hail Mary мне вельмі па апісанні. Я не глядзеў нічого. Я нават не глядзеў трэйлер. Прыкінь. Але, ну, я як бы ведаю, там сям агляды, водгукі, кавалачак жыцця штосьці там апублікавала. Мне штосьці вельмі аддае гэты фільм. Ёсць такі украінскі фільм «Ты космос». Там сюжэт, што адпраўляюць з зямлі ў экспедыцыю чалавека, які ляціць адзін у капсуле з роботам, штучным інтэлектам. Ну і там яны там перакідваюць. І ён хутчэй за ўсё Сюжэт павінен вакол памерці, да? гэтага. І там от здараецца так, што зямлі за гэты час, пакуль ён ляціць, не стае. І ён апынуўся, апынаецца. Ён, карацей, знаходзіцца адзін у цэлым сусвеце са штучным роботам. Ну і карацей, там вось всё, вось гэта вось, дыялога, ўсё пабудавана на дыялогах. Я бы вось вельмі хацеў бы паглядзець і «Ты космос», і Project Hail Mary таксама. Ну, пра Project Hail Mary мы ўжо размаўлялі, а «Ты космос» я не магу нідзе знайсці, нават легальна. Шкада. Цікава. Там, дзе я зараз жыву, тут яго не паказваюць. Ну, Ай, калі апісваць пахацеў. крыху сюжэт. Без спойлераў, пра што будзе Project Hail Mary? Ён пра чувака, які працаваў настаўнікам звычайным. Ён вось нешта ну, ведаеш, вось нешта накшталт агульнаведства прападаваў, вось нешта такое у школе, і ў яго калісьці была напісаная навукова Чалавек грамадства, чалавек, як там, чалавек так, да, так, вось так. Яно прыблізна. Ну, у яго просто, тыпу, там такая тэма, што ён препадае не толькі гэта, але ў яго ў гэты прадмет і включана там, тыпу, крыху астраноміі, крыху фізікі, крыху матэматыкі, то бок, тыпу, вось, тыпу, каб агульныя веды складваць пра гэты мир. Вось, і у яго калісьці была напісаная праца пра тое, што не магчыма, не усе вось клеткі, яны з'явіліся праз тое, што для іх патрэбна вода. Вось, і паралельна гэтаму ўсяму знаходзяць нейкія часціцы, якія называюць потым астрафагі. Гэтыя часціцы, якія ляцяць на сонца, ад гэтага сонца спрабуюць атажраць энергію і пасля гэтага ляцяць у бок Венеры, там размнажацца. І пасля гэтага ён атрымліваецца, на палове шляху ён, адзін астрафаг адпачкоўваецца на дзве часткі, і адзін ляціць у бок Венеры, а іншы астрафаг ляціць у бок назад сонца, зноў заряжацца і зноў ляцець. То бок атрымліваецца, што ў іх бясконцае вось гэта дзяленне адбываецца, як у клетак. Вось, і атрымліваецца, што сонца праз гэта, яно гасне банальна, таму што ён заўжды забірае масу сонца і гэтую масу ператварае ў энергію. І чалавецтва, пачынаючы гэта вывучаць, робіць карабль, які называется Праект Ава Марыя, і яны вырашаюць адправіць іх за межы сонечнай сістэмы за 11 светавых год для таго, каб даведацца, ці даляцелі астрафагі вось да гэтай планеты, ну, да іншага сонца. Божухна, я не памятаю, дарэчы, як яно называется, там назва ёсць у гэтага ўсяго, сапраўды сонца, якое існуе. Вось, і гэты чувак прачынаецца, ён, зразумела, першы час не памятае, хто ён, дзе ён. З ім было два іншых чалавека, якія вось у гэтым рэжыме комы слэш гібернацыі яны памёрлі, і он застаецца цалкам адзін, і ён не ўсё памятае. Ну, вось. Ён не можа нават першы час хадзіць, ён блюе пад сябе, сыцца пад сябе, і вось ён вось пакрышачкі пачынае аднаўляцца. І вось сюжэт стартуе тады, калі ён падлетае да гэтага сонца і нешта адбываецца вельмі цікавае. Не буду казаць што, каб вам не спойлерыць, але вось з'яўляецца нейкі драйвер сюжэту, які моцна яго толкае наперад. Вось, і вось тое, што я прачытаў на дадзены момант, вось, да, вось тых там 70, 77, 70, 83%, не памятаю дакладна, колькі я прачытаў. Вось яно, ну, тып, пакуль мне вельмі спадабалася, мне здаецца, што гэта будзе галоўная кніга гэтага году для мяне. Пайду глядзець. Кажуць, што адзнакі, тыпу, зараз 9 з 10, на Rotten Tomatoes 95% у фільма, і што кажуць, што і Райан Гослінг неверагодна адгуляў ролю, але, ну, як Райан Гослінг не мог пиздато адгуляць ролю сваю, як он уже адыграць? Я ад сваёй калегі чуў водгук, што смяяўся увесь зал. Так, там ёсць такое. Вельмі смешны фільм. Ну, ён, Усе. ён, ведаеш, ён вось, не гледзячы на тое, што ён такі дзіўны, сайфайны, ён даволі цёплы. Ён мне вось, я казаў, мне он у гэтым плане нагадвае «Марсіяніна» вельмі моцна. Калі вы чыталі «Марсіяніна», то ці глядзелі «Марсіяніна», вы плюс-мінус разумееце, аб чым я кажу ў гэтым плане. Таму, ну, тыпу, у яго ўжо ёсць 250 мільёнаў, колькі было затрачана на маркетынг, пакуль не зразумела. Вось, таму, ну, здаецца, столькі ж, колькі каштаваў фільм, то бок дзесьці каля 500 мільёнаў даляраў ён абышоўся, і калі ён збярэ мільярд, то гэта будзе сапраўды класна. Вельмі хочацца паглядзець па-беларуску. Вельмі Дарагія хочацца. гледачы, слухачы, можа быць, вы зведаеце, што з гэтым зрабіць. Напішыце. Я, честно кажучы, чуў, што нават гледачы могуць прафінансаваць там пераклады, агучку, але Да я ладно, толькі чуў гэта, сур'ёзна? ведаеш, адным вухам. Магчыма, нехта запусціць збор Блин, ну і не. Мы яго падтрымаем, распавядзем, гледачы нашы занесуць грошай, спадзяемся. Было б файна. Вось калі б такое было, было б файна. А калі б такога не было, то было б не файна. І наступную навіну хачу агучыць я, бо яна мне даволі блізкая. Пра Kingdom Come. На днях, вось літаральна ж это надоечы было. Ну, зусім нядаўна. Разгарэўся скандал. Пра што, як бы вы думалі? Пра ўжыванне штучнага інтэлекта ў перакладзе гульняў. У прыватнасці пра Kingdom Come Deliverance 2. Kingdom Come Deliverance 2 я таксама адносна нядаўна скончыў, у меня пачалася гульнявая імпатэнцыя. Пасля гэтай гульні мне больш ні ва што не хацелася Гульнявая гуляць, бо яна дэпрэсія. мяне настолькі і гэта таксама. Ну і, карацей, я запускаў гульню, мне нічога не хацелася, я яе зачыняў. Вось, бо на мяне настолькі задрала планку вось маіх чаканняў, што ўсё астатняе ўжо нічога. Вось гэта, ведаеце, калі ты вось еў усё жыццё нейкае аршанскае марозіва, а потым паспрабаваў італьянскае джэлата, і ты такі: Магілёўская. Я больш А в чым я ты? больш не хачу аршанскі гэты малочны камбінат, я хачу фісташку італьянскую, разумееце? Мне джэлата Вось, просто зламаў просто псіхіку ў свой момант. Я вось пасля гэтага не набываю марозіва. Ну, набываю, Ты конечно, разумееш, набываю, набываю это. Слушаю. У меня штосьці падобнае адбылося вось з гульнямі, карацей. Зноў Reddit, зноў карыстальнік на Reddit сказаў, што яго без папярэджання звольнілі. Ён займаўся перакладам з чэшскай мовы на англійскую дзеля аптымізацыі працэсу. Прагучала так, што студыя плануе замяніць такіх, ну, яго і такіх людзей, як ён, прафесійных перакладчыкаў і лакалізатараў, гэта асобная рэч, і выкарыстоўваць штучны інтэлект. Паднялася шуміха, гэтыя вархорсы пакуль ніяк гэта не Яны не дадуць каментуюць, але і не пацверджваюць. Ну, то бок яны не адмаўляюць і не пацверджваюць. Цішыня. Вось, бурленне, буркатанне, бурленне, не ведаю, як правильно, гаўна на Reddit і ўсё гэтак далей, гэтак далей. Штучны інтэлект — гэта інструмент, які мусіць паскараць, паляпшаць, палягчаць працу прафесіяналу, а ніяк іх не замяняць. Гэта мусіць быць тула, а не нейкі сервіс, за кошт якога будуць нажывацца мегакарпорацыі. Слухай, ну тут Гэта же маё гісторыя меркаванне. не такая лёгкая, як она у нас падаецца ў шоу-нотах, тому что, па-першае, Даніэль Вавра вельмі моцна топіць за нейрасеткі. Ён выказваецца за выкарыстанне нейрасетак для таго, каб маляваць арты для гулень, для выкарыстання, для стварэння асетаў і для лакалізацыі, стварэння тэкстаў для гульні. Хто такі Даніэль Вавра? Гэта стваральнік Warhorse Studios, які адзін ідэолог Kingdom Come і чалавек, які зрабіў першую Мафію. Іх там было, гэтых перакладчыкаў, двое. Вось. І невядома, што з калегам, таму што, здаецца, калега застаўся працаваць, і калега зараз працуе як рэв'юер, то бок ён перакладае праз нейрасеткі, рэв'юе тое, што яны пераклалі, ці што рэдачыць тое, што яны пераклалі, і потым яны адэцца. Яны, як падаецца, тэхнічна, калі глядзець адміністрацыйна з боку студыі, яны просто аптымізавалі одно месца, то бок было два перакладчыка, застаўся адзін, але са штучным інтэлектам, у якога паскорылася праца. То бок просто у рынок зараз будзе ўваходзіць меней і меней спецыялістаў. То бок калі раней табе важна было, каб у цябе былі там выдатныя веданні мовы, то зараз гэта не так-то і важна ўжо, здаецца, таму што выдатнае веданне мову ёсць у чат GPT, а табе трэба толькі на ўзроўні рэдачы. То бок ты ўсё яшчэ павінен яе добра разумець, але двух перакладчыкаў для гэтага ўжо не трэба трымаць, ці трох, ці чатырох, ці 5 і гэтак далей, і гэтак далей. Таму, здаецца, вось мы ідзем вось у нейкі такі бок, які мне не вельмі падабаецца, честно кажучы. Ай. Будучыня туманная, я табе так скажу. Вось ты скончыў школу, ўсё, і чым займацца? Што б ты не выбраў, паўсюль штучны сраны інтэлект. Ну ідзі котлеты смажыць, я не ведаю, на Ну а праз колькі робята з'явяцца, плітку якія класці. будуць табе котлеты смажыць? Ну бляха, вось, ну не дарма я ж пераклаў і агучыў: «Удачы, весяліся, не памрэ». Можа быць. Ой, дарэчы, Дарэчы, паглядзіце. я яго таксама Так, паглядзеў. паглядзі. І мне спачатку здалося, што гэта такі нейкі смешны, неверагодны фільм, але ён просто ідзе 2,5 гадзіны, і пад канцоўку 2,5 гадзін ты уже сядзіш і такі: «Ну Дзве. скончыце ўжо, калі ласка, я ўжо ўсё, я стаміўся». Вось, але Так, фільм ён трошки нармальны. зацягнуты, ён мусіў бы быць 1,5 гадзіны, як вось «Голы пісталет». Так, і з ім бы было ўсё Хэкхэм Хол, выдатна. Вось так, там сюжэт, па-першае, ён развіваецца не зусім так, як я думаў. Ну і ён зацягнуты, там можна было некаторыя моманты просто нахер выкінуць, нічога страшнага б не сталася. Вось, ну, карацей, всё, вось нашы ўнукі, магчыма, ўжо нават і котлеты не змогуць за грошы пасмажыць. Мне ўспамінаецца Нарадзіўся і аддаў свае ныркі, пажыў 15 гадоў, всё, дастаткова. Мне ўзгадваецца серыя кніг «Экспансія», якая па яму яшчэ існуюць серыял «Прастора», не памятаю, ад каго. Мне здаецца, зараз гэта Netflix, а дагэтуль гэта быў Sci-Fi канал. Вось, і там у гэтых кнігах якраз таки даволі прыблізная да гэтага сістэма: там з'явіўся штучны інтэлект, уже людзі паехалі ў космос, з'явілася нават нацыя, якая вырасла ў космосе, іх называюць астры, і гэтак далей, і гэтак далей. І яны шагнулі да таго, што штучны інтэлект забраў працу ва ўсіх, цалкам ва ўсіх, і просто краіна, каб просто выстаяць, а там атрымліваецца, што землю ўжо кантралюе толькі ААН, то бок там одно кіраўніцтва на ўсю землю, вось, мировое. І яны просто, каб утрымліваць людзей не ў стане бунта, яны ім забяспечылі просто мінімальную нейкую плату, якая пакрывае табе існаванне, то бок это здымка памяшкання, дзе ты жывеш, і прадукты, каб ты не быў галодны, плюс некія базавыя рэчы, ну, тыпу вопратка, зубная паста і гэтак далей. То бок, ну вось, тыпу, жыві по бюджэту максімальна сціпла, і вось для цябе гэта будзе вось так. То бок калі мы просто не расхуячым адзін аднаго ядернымі бомбамі, здаецца, что можа, мы прыйдзем і да такого, але, честно кажучы, гэта таксама не вельмі добра для нас усіх. Ну, я нешта не ведаю. Нешта я не ведаю. Ну. Карацей, нічога не зразумела. Будучыня туманная ж, як я ўжо і казаў, бо светам кіруе хто? Вар'яты. Псіхапаты, у якіх на руках вельмі шмат зброі, улады і грошай. Мы ў іх планы не ўваходзім. Дарэчы, Як бы нашы жаданні, нашы крыху імкненні. палітаты прынесу. Недавно Трамп выступаў на якосьці чарговай, блядь, імпрэзе, і ён сказаў, что ён як ну, тыпу, он сказаў: «Я як чалавек, які атрымаў Нобелевскую прэмію свету», а ён яе не атрымаў, хочу нагадаць, яму яе падарылі. Вось, то бок, ну вот, вось, людзі ты, Ну, чалавек, ясна. які вось такім самамеркаваннем кіруе краінай і пры гэтым прымушае аддаць штучны інтэлект без усіх забарон ваенным, гэта, канешне, нас да добра не давядзе, папомніце мае словы. Ну, так, Калі вядома. будзеце І не калі толькі будзеце сядзець у акопе і выпадкова дастанеце каранавірусную маску, як у тым меме, і будзеце ўспамінаць час каранавіруса як самы найлепшы ў жыцці. Як класна то было. Так, як мы Ну сядзелі, так, гулялі ну ў так, Doom і Animal Crossing адначасова. І записывали подкасты. Так. Давай две навіны про Apple хуценька. Першая навіна: Apple фактычна закрывае лінейку Mac Pro. Калі памятаеце, Mac Pro — гэта быў такі сістэмнік з вельмі класным дызайнам, у яго заўжды было напішкана самае моцнае железо, ён выкарыстоўваўся вось для такіх задач, якія, ну вось, сапраўды яго бралі для працы. Яго вельмі любілі людзі, якія ствараюць графіку, яго вельмі моцна любілі людзі, якія працавалі з гукам ці працавалі над стварэннем відэа. Ну, то бок ён больш за ўсё падыходзіў, па-першае, кантэнт-крэйтарам, па-другое, вельмі шмат хто з праграмістаў, распрацоўшчыкаў таксама любіў гэтую сістэму. Вось гэта, дарэчы, даволі сімвалічны момант атрымліваецца для, ну, тыпу, для ўсіх, таму што Mac Pro — гэта такі тыпу камп'ютара Apple, які вонкава адпавядаў разуменню класічнага, ведаеш, кампа. То бок мы ўжо даўно прыйшлі да таго, што вось зараз, калі ты кажаш «комп», чалавек сабе хутчэй уяўляе ноутбук, а пасля гэтага хутчэй ён уяўляе нешта маленькае, вось як Mac mini, напрыклад. Вось. Але хутчэй за ўсё ён першапачаткова зараз уяўляе сабе комп як ноутбук, што на макасе, што на віндзе. Больш за ўсё людзей карыстаюцца, канешне, ноутбукам. А тут яшчэ была і такі прышпыл, што дызайн у яго, ну, сапраўды быў прышпільным, таму што у яго была алюмініевая скамейка, гэта Power Mac G5 быў такі, і у яго, атрымліваецца, з двух бакоў былі такія тыпу як ручкі, каб яго насіць, якія нагадваюць так. І колы яшчэ былі. Так, ну колы на іх усіх, але вось колы дадаткова вось на апошнім былі, якія каштавалі яшчэ вельмі шмат грошай. І, дарэчы, да яго заўжды было вельмі шмат розных рэчэй, якія да яго прадаваліся, якія каштавалі якіх-ці нейкіх вар'яцкіх грошай, тыпу там колы за 300 еўра ізі. Вось яшчэ адзін гэта быў, калі памятаеце, быў Mac вядро 2013. Гэтага я не ведаю. Гэта быў мак, у якім вельмі кампактна скампанавана было ўсё железо, ён быў вельмі невялічкі, ён ставіўся просто як маленькая сметніца цябе на стол, і яго было вельмі да халеры розных гэтых падключэнняў. То бок ты мог там усе розныя USB-шки, усе тандерболты, там 3,5 і гэтак далее, гэтак далее. Усё было, што магчыма. У 2013 годзе у яго быў Type-C, каб вы гэта разумелі, то бок ён настолькі далёка глядзеў. Вось фактычнай заменай для Mac Pro зараз стаў Mac Studio. Гэта такі кампактны, але дзякуючы M працэсарам, які Apple Silicon распрацаваная, у яго ён энергаэфектыўны на дадзены момант, і ён тыпу сапраўды моцны. Ён, канешне, гэта таксама тэхналагічны цуд, што яны запіхнулі вось у такую вось скрынку вельмі моцны комп, але агулам тыпу мы больш ніколі ў жыцці не пабачым ад Apple сістэмнікі. Можа, пабачым, можа, яны там праз 3 гады скажуць, што мы нарабілі хуйню, як з гэтым яны выпускалі макбукі з тачбарамі. Вось можа, яны зараз нешта з гэтага зменяць. Карочэ, Apple канчаткова адмаўляецца ад усёй гэтай класічнай канцэпцыі. Дарэчы, у меня ў шоу-нотах написано «настольная ПК», але я крыху выправлю самого сабе, які пісаў гэтыя шоу-ноты, таму што кампы хутчэй падстольная, не настольная. Уже даўным-давно прайшоў, блядь, час, калі сістэмнікі ставілі на стол. Памятаеш, яшчэ Ну, слухай, сістэмнікі? Сёння так, слухай, іх замянілі сёння вось гэта вось міні ПКшкі, іх якраз ставіць на стол под манітор, як прыставачка такая невялікая. Так. Таму Ну. Вось і другая навіна: Apple рыхтуе, мы уже размаўлялі про тое, што ідуць змены ў Сіры, але сёння паведаміў Марк Гурман з Блумберга, чуткі якога амаль заўжды праўда, хутчэй за ўсё, просто праз Марка Гурмана не тэхналагічныя кампаніі просто ў прэсу зліваюць тое, што ў іх хутка з'явіцца, каб паглядзець, як гэта ўсё будзе працаваць. Сіры цяпер будзе працаваць яны адмовіліся ад эксклюзіўнай інтэграцыі чат GPT, і можна будзе падлучыць любую нейрасеть. То бок можна будзе праз API падлучыць, ну, іх будзе асобная API, першапачаткова, па-другое, да яго можна будзе падлучыць і Джэміні, і Клоде, здаецца, што мне. Можа, здаецца, только кітайскія нейрасеткі туды нельга будзе падлучыць ніяк. Гэта вельмі цудоўная навіна. Засталося нам толькі дачакацца, калі гэта ўсё запрацуе, бо дагэтуль ніхера так. Ну, яшчэ памятаеце, што калі у вас стары iPhone, які не выпускаўся, ну, тыпу, які на працэсары ну, тыпу, не і зараз на працэсары, але вось там, тыпу, з iPhone 16 у іх з'явіліся працэсары, якія падтрымліваюць Apple ШІ. Там у іх там нейкі нейрамодуль убудаваны. Так. Званы. Сіры, хутчэй за ўсё, будзе працаваць только з гэтымі, новыя Сіры з гэтымі айфонамі, таму ці што, ведаеце. Але, честно кажучы, я не вельмі моцна разумею, я просто не карыстаюся Сіры, мне не вельмі зручна працаваць голасам з нейрасеткамі, мне вельмі прыемна з ёй перапісвацца, а вось размаўляць я не ведаю як. Ну, тыпу, можа, яны гэта неяк перапрацуюць, можа, яны зробяць адказы больш карацейшымі, больш па справе гэта будзе, але тое, што вось у чат GPT, вось агулам дзякуй, але не. А ты на англійскай, на расійскай спрабаваў? Спрабаваў? Мне самая асноўная мова, якой я размаўляю з чатам GPT, гэта беларуская. Ну, я амаль упэўнены, што, ну, беларуская ноу, ніхто і падтрымліваць Не, ну, слухай, зараз же не будзе. Прабач, што перабіў. Я не, я про iPhone, я наконт айфона. Google, можа быць, і то Google сённяшні, то бок Gemini, яны дрэнна працуюць, то бок размаўляць менавіта на беларускай не ок. Размаўляць так, але пісаць ок. Тыпу, калі перапісваешься, ну, цалкам можа быць, так. Perplexity не працуе з беларускай мовай на дадзены момант. Дрэнна, так. Вельмі дрэнна, там такая мяшанка бывае. Дрэнна не тое слово, тое слово хуёва. Мне цікава, што Apple зможа прапанаваць, які лепшы варыянт інтэграцыі за тое, што зрабіў Google. Вось гэты гуглоўскі Circle to Search, я ім сам карыстаўся, гэта файная штука, яна вельмі класна працуе, і яна карысная. Вось яна просто, яна не намінальна, ведаеш, каб адсправаздачыцца перад там стейкхолдерамі і гэтак далей, гэтак далей. Яна сапраўды карысная, то бок яе можна выкарыстоўваць. На iOS сёння такога няма там, ну, мне цікава, што яны змогуць прапанаваць. We'll see. Пабачым. Я спадзяюся, што гэта будзе тая гісторыя, калі Apple робіць гэта апошняе, але робіць гэта самае зразумелае, як гэта ў іх звычайна бывае. Тут яны, канешне, спазніліся аж на 2 гады. Вось і Apple ШІ яны не распрацавалі, але, ну, можа і сапраўды добра, што яны яго не распрацавалі, таму што за іх гэта зрабілі лепей. Але, ну, я чакаю якога-небудзь сапраўднага асістэнта, ведаеш, вось гэтага Джарвіса з коміксаў Марвел. Але ну, тыпу, ці хутчэй я бы чакаў гэта як у Blade Runner 2049, калі ты памятаеш, там, дарэчы, таксама здымаўся Райан Гослінг, ці што, можете пераглядзець. Таксама вельмі мемны чувак, які стаіць і глядзіць з перабітай тут пераносім з такім і нарадзіў для нас вельмі багата мемаў. Я чакаю, я нешта чуў у інтэрнэце пра восень 26-го году, яны мусяць выкаціць да восені або ў восені 26-го года. Напэўна, калі выйдзе 18 лінейка, яны тады паспрабуюць усё ж такі, прынамсі для англамоўнай аўдыторыі, выкаціць штосьці штучна інтэлектаўскае ўжо, так бы мовіць, ад сябе. Слухай, ну, калі под капотам працуе Пабачым. нейкі Gemini ці працуе чат GPT, то там не вельмі ёсць розніца, на якой мове яно працуе. Ну, звычайна ж ўсё для амерыканскага рынка выходзіць перш. Падкаст «Каласы пад сярпом ШІ», ці што, выправіце нас у каментарах. Давай гэты каўнер пашырша, давай. Опачки, закидываем гакаўцы. Нам і так закидывают. Там, это. Мне здаецца, кожны раз, калі мы выпускаем подкаст, мы просто ловим хуи за что-небудзь. Звычайна. Нас застаецца Ну і ладно, апошняя ну і навіна. Добра. Якая, дзе? У мяне няма. Да, у ЗША прысяжныя вынеслі рэзананснае рашэнне супраць Мета і Google. Короче, гісторыя такая, гісторыя сапраўды даволі дзіўная, таму што я не зусім разумею, як гэта ўсё дайшло да сапраўднага суда, таму што такія карпорацыі, як Мета, Google і усе астатнія, рэгулююць такія яшчэ на дасудовых справах. Існуе дзяўчына, якую клічуць Кейлі ГМ, то бок гэта тыпу не абрэвіатура, гэта, ну, тыпу не мае яе цалкам імя, і яна Галина Миколаевна. Яна перамагла у суддзе у Гугла і Мета праз тое, што ў яе з'явілася залежнасць ад сацыяльных сетак, то бок ад Інстаграма і ад Ютуба. Вось, паводле рашэння суда, асноўная доля адказнасці, гэта каля 70%, яна будзе класціся на Мета, якая ўсё яшчэ, нагадываю, валодае Інстаграмам. Прысяжныя агулам прыйшлі да высновы, што тэхналагічныя гіганты не папярэдзілі карыстальнікаў пра рызыкі псіхалагічнай залежнасці і патэнцыйную шкоду для ментальнага здароўя, развіццё фома, напрыклад, і гэтак далей. Мне гэта нагадвае тое, што зараз адбываецца у OpenAI з іх 18+ модам. Яны распрацоўвалі даволі шмат часу adult мод, то бок гэта гісторыя не толькі пра секс, не толькі пра тое, што з ім можна верціць, ці што мы ў папярэднім выпуске размаўлялі пра Грок, з якім А ці паспрабаваў хтосьці, напішы. Так, дарэчы, калі нехта паспрабаваў, я вось не памятаю просто, ці размаўлялі мы пра гэта ў элітарнай частцы, ці мы размаўлялі пра гэта на агульнай частцы, але ці што, калі вы спрабавалі з Грокам ферціць, калі ласка, напішыце свой experience нам у каментары, калі вы да сюда агулам даглядзелі. Вось у іх прыблізна тая ж самая херня. Яны зараз хутчэй за ўсё гэты мод ужо існуе, з ім можна верціць, размаўляць на тэмы 18+, не толькі пра секс, а пра складаныя тэмы там, тыпу пра, не ведаю, ну, там не вельмі моцна пра там пра падрастковыя нейкія рэчы хоча размаўляць. І вось, ну, короче, ёсць шмат тэм, якія абмежаваны ў чат GPT, і яны не хочуць гэта зараз рэлізіць праз тое, што яны, іх юрысты вельмі моцна баяцца, што яны просто пасабіраюць вельмі шмат іскаў, і вось гэтыя пазовы, яны же просто цябе ў твар прыляцяць, напрыклад, за порназалежнасць, тому што будзе шмат людзей, якія просто упадуць у порназалежнасць ад нейрасеткі, з якой яны просто будуць увесь час верціць. А яшчэ, ну, тыпу, можна ж пайсці далей, там ты же чат GPT, ён лёгка робіць нейкія лекала чалавека, то бок гэта не будзе сапраўдна як некая асабістасць у гэтым чаце, але ты можаш, напрыклад, выпампаваць цалкам перапіску з чалавекам, закінуць яе, скарміць у чат GPT ці ў Грок, сказаць: «Вы выкрэслі ўсе паттерны, якія толькі магчыма ў нашай камунікацыі», і вось зарабіць сабе віртуальную дзяўчыну з чалавека, з якім ты перапісваў, ці хлопца. Вось што з кропкі зору просто нейкай адэкватнасці цалкам ай-яй, але, ну, тыпу, гэта будзе адна з першых функцый, якой будуць карыстацца. Я ўжо нават такога чалавека ведаю, ці што, які гэта зрабіў. Вось. Я не кажу, што гэта неяк дрэнна, кепска, гэтак далей. Гэта ўсё, што робіцца для сябе, не выплывае наружу агулам і з'яўляецца толькі ў вашай фантазіі, і пры гэтым нікому не шкодзіць, яно дапусціма з адной кропкі зору. З іншай кропкі зору, ну, як бы табе было, калі б вось нехта выпампаваў перапіску з табой, каб з табой, ну, калі да хлопцаў гэта датычыцца, мне здаецца, хлопцам похуй агулам будзе, з дзяўчынам не вельмі. Давай. Просто Што это дзяўчыны і такое так у будзе? сацыяльных сетках струкі собираюць без перапынку, і ім пішуць нейкія не вельмі добрыя, зразумелыя людзі, ведаеш, не кветкі скідываюць агулам у асабістае паведамленне тут. Вось гэта ўсё тое, што адбылося зараз. Ну, тыпу, Мета, вядома, уже заявілі, што яны не згодныя з вердыктам, яны будуць падаваць апеляцыю. Кампаніі настойваюць на тое, што адказнасць за выкарыстанне лежыць толькі на карыстачах, і гэтак далей, і гэтак далей. Але, ну, вось, тым не менш, гэта рашэнне суда, гэта банальны прэцэдэнт, і у Амерыцы існуе прэцэдэнтнае права, і калі існуе прэцэдэнт, значыць, іншыя справы будуць ісці по гэтаму прыкладу, на яго можна спасылацца, і гэта ўжо юрыдычна даказаны выпадак. Што з гэтым будзе далей, калі яны ўсё ж такі, ну, там, хутчэй за ўсё, вось гэтая сума ў 3 мільёна кампенсацыі, она хутчэй за ўсё скараціцца. Плюс дзяўчына падавала, хутчэй за ўсё, на іх у суд праз юрыдычныя кампаніі, якія забяруць 90% гэтых грошай. То бок яна там умоўна з 3 мільёнаў, якімі ім прысудзілі, она бы атрымала 30 ці 300 тысяч. Вось там у залежнасці, мабыць, 99% забяруць. Я думаю, юрысты просто зробяць усё, каб такога не было, бо гэта набудзе масавы характар, іх просто закідаюць потым усімі гэтымі іскамі і гэтак далей, гэтак далей. Ну, дурасць насамрэч. Дурасць, дурасць, але, ну, тыпу, дарослыя людзі. Я агулам здзіўлены, як оно дайшло до суда, таму што звычайна ўсе гэтыя кампаніі юрыдычныя, да якіх прыходзяць людзі падаваць масавыя пазовы, яны прыходзяць да кампаніі, вырашаюць усё да таго моманту, як яны пададуць пазову у суд. Таму, ну, вось неяк так. Ну, магчыма, гэта, ведаеш, тыпу, давай паспрабуем, а не пракаціць, тады выкрэслім. Так, пш, і ладно. Не, мы паспрабавалі. Добра. Дзякуй Файна. вялікі за тое, што паслухалі. Знізу спасылачка на Патрыён. Калі вы дасюды даслухалі, вы цалкам малайчына. Дзякуй вам вялікі. Не пішыце каментары «Дзякуй за мову», лепей напішыце што-небудзь па справе. Мы вам будзем вельмі удзячныя, нават адкажам на каментар. Таксама у нас існуе яшчэ Я ведаю як мінімум аднаго чалавека, які гэта напіша. Дакладна. Нават некалькіх ведаю. Так, вось. Спасылачкі на Патрыён з пераходам у нашу элітарную суполку таксама будуць унізе, і таксама у нас існуе адкрыты чацік под назвай «Чыловая суполка», можете таксама туды заляцець, там таксама тусовачка гікаў, рэтра-гікаў, ну і агулам там рознае вар'яцтва адбываецца, таму залятайце. Ну, у асноўным вар'яцтва, так што можете далучацца. Так, падтрымліваем сваё і да новых сустрэч з наступных.